Хто такі Мартін Лютер? Вибітний мисляр. Ты адзін з найлепшых друкароў горада. Але гэта забаронена. Шторм, дапамажы мне. Мартін Лютер? Дзе ён? Прэч! Схапіць яго! Да 500-годдзя беларускага кнігадруку. Была аблава. Яны шукаюць мяне. Мне патрэбна дапамога для таты! Ліст не павінен быць надрукаваны. З 27 кастрычніка. Калі ліст Лютера будзе надрукаваны, а людзі прачытаюць яго, усё зменіцца. Хлопец, які пачынае рэфармацыю. Вынішчыць гняздо ерасі. Шторм. Палаючы ліст. З 27 кастрычніка у кінатэатрах Беларусі.